Усім прывітанне яшчэ раз з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і яе прамовы. І на завяршэнне сённяшняга эфірнага дня мы падвядзем яго, так бы мовіць, вынікі і яго, а магчыма і усяго мінулага пратэснага года з кіраўніком Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Яўгенам Прейгерманам. Добрый дзень, Яўген. Прывітанне, Зміцер. Яўген, я вось калі пісаў анонс, напісаў кіраўнік, там Савет па міжнародных адносінах, Мінскі дыялог, а потым прыгадаў усё тое, што адбываецца з недзяржаўнымі грамадскімі арганізацыямі ў Беларусі і падумаў, а Мінскі дыялог яшчэ там не ліквідавалі? Ну, пакуль здаецца вашымі малітвамі, яшчэ не. Ну, а ўвогуле, я ж там ведаю, што з тым жа самым ліберальным клубам, тваім першым дзіцём, так бы мовіць, арганізацыяй не ўсё так добра, як хацелася б. Ну, мне пра ліберальны клуб вядома, напэўна, столькі ж, сколькі вашы журналісты там напісалі. Таму, як бы, цяжка нешта сказаць. Я з 18-го года уже фактычна не займаюся кіраўніцтвам ліберальнага клуба, калі прапанаваў змяніць мадэль кіравання арганізацыяй і замест таго, што я мусіў перабірацца кожны год, увесці ратацыйны прынцып, так бы мовіць, увёў такую швейцарскую мадэль. Ну, вось Савет наш падтрымаў, але, на вялікі жаль, пасля гэтага шмат арганізацыя не прапрацавала, прынамсі у тым, як бы рэчышчы з той актыўнасцю, якая была папярэдняя. Таму, шчыра кажучы, цяжка сказаць. Я нават не ведаю, на кім там гэтае ратацыйнае старшынство прыпынілася, так што трэба, напэўна, запытацца у гэтых людзей. Ну і таксама да прэс-службы Мінгарвыканкама і Верхоўнага суду. Я так разумеў, яны гэтай справай займаюцца. Зразумела. Ну, гэта было так, каб акрэсліць тое, у якіх рэаліях жыве сёння грамадзянская супольнасць Беларусі. Яўген, давай, можа быць, паспрабуем перайсці паціху к таму, што адбываецца ў Беларусі. Ці можна казаць, ты вось, в прынцыпе, яшчэ там, можа быць, на пачатку усяго гэтага пратэснага года, калі мы рабілі эфіры, казаў, што ну, за кожнай, ну, я так вобразна перафразуючы твае словы, скажу, што за кожнай рэвалюцыяй ідзе контррэвалюцыя. Але можна было, калі гэтае было чакана, то ці чакана была такія праявы контррэвалюцыі, як, ну, фактычна, поўная зачыстка поля грамадзянскай супольнасці? Ну, конечно, чакана. То, конечно, тут, я думаю, не мае сэнсу у нейкі там дэталі зараз углядацца і казаць пра тое, наколькі вось менавіта нейкі там дэталі было бачна тым, хто хацеў гэта бачыць, канешне, яшчэ да пачатку ўсіх пратэстаў і вось гэтых трагічных працэсаў, якія пачаліся. Але, ну, сама логіка працэсу для любога чалавека, які хаця б менш-больш кампетэнтны як аналітык і які разумее хаця б крышачку нейкай базавай рэчы, што датычыцца і дзяржаўнай сістэмы ў Беларусі і беларускага грамадства, ну, гэта проста немагчыма было не бачыць. І таму вы можете перачытаць проста ў чарговы раз тое, што я пісаў на пачатку 2020 года і параўнаць з тым, што ёсць сёння, ну і паспрабаваць знайсці шмат, як там па-руску кажучы, 10 атлічый, да? Ось. Так што ўсё гэта было, на вялікі жаль, вельмі лёгка прагназаваць. І гэта толькі падкрэслівае трагічнасць, бо калі грамадства не ў стане... Я крышачку ўжо стаміўся гэта паўтараць, але калі ты пытаешься, ўсё ж такі паўтаруся, што калі грамадства не ў стане рабіць тое, што ў яго інтарэсах, і пад грамадствам, зноў ж такі, я тут, як заўсёды, маю на ўвазе нешта шырокае, то бок і ўладу, і яе апанентаў, і тых, хто да палітыкі ніяк не ставяцца, ці прынамсі не ставіліся да пачатку гэтых падзеяў. Так вось, калі мы разам, вось гэтае грамадства, якое прэтэндуе на тое, каб мець суверэнную дзяржаву і вырашаць свае справы, не можам у такіх умовах, калі ўсё вельмі проста навідавоку, вельмі лёгка прагназаваць. Усё ж такі зрабіць тое, што ў нашых доўгатэрміновых інтарэсах, ну, тады, паўтаруся, гэта вялікая трагедыя, і на вялікі жаль мы
упихнули сябе ў гэтую трагедыю, і цяпер, можа, зноў ж таки, забегаючы ключычку наперад, напэўна, ты пра гэта і так пытаўся, цяпер, можа, не трэба яшчэ рабіць нейкіх такіх ужо высноваў, што ўсё страчана, шэф все прапала, да, як у тым фільме, але праблема ў тым, я пра гэта таксама шмат пісаў і казаў, што цяпер ужо далёка не ўсё, і я б нават сказаў, меншая частка залежыць толькі ад нас, бо адбылася геапалітызацыя ўнутранага канфлікту, і зноў ж таки не адбыцца яна не магла, і гэта таксама мусіла было быць зразумела любому, хто хаця б больш-менш кампетэнтны вось у гэтых пытаннях. Бо калі краіна, невялічкая краіна, якая знаходзіцца ў той геаграфіі геапалітыкі, якую маем мы, не ў стане вырашыць свае ўнутрапалітычныя праблемы хутка, а менавіта гэта і склалася на пачатку 2020 года, калі дзяржава ўжо не магла, ну, я кажу, на раз, два, тры просто зачысціць усе гэтыя праявы пратэсту, а пратэст у сваю чаргу не мог і не меў ніякіх рэальных шансаў перамагчы аўтарытарную дзяржаву, то адбылася просто аўтаматычна гэтая геапалітызацыя канфлікта, і мы ўвайшлі ў гэтую трагедыю. І я разумею, што вакол усяго працягваецца шмат эмоцый, грамадства застаецца экзальтаваным з абодвух бакоў, і мы гэта таксама, на жаль, бачым, і таму застаюцца ў інфармацыйнай прасторы усе гэтыя маніпуляцыі, часам такія нізкапробныя подлінкі, часам проста дзіцячыя ад людзей, якія, зноў ж такі, не зусім добра разумеюць нейкія базавыя рэчы. Я толькі магу спадзявацца, што з цягам часу і дастаткова хутка мы крышачку выйдзем з гэтага экзальтаванага стану, але ў любым выпадку мы апынуліся ў трагедыі. Евген, давай все ж таки вот гэты момант разбяром. Ты сказаў пра тое, што калі грамадства не можа зразумець, што ў яго ж інтарэсах. І вот мы бярем жнівень 2020 года, нават канец ліпеня, вось з гэтага перыяду, калі вот бяруць і па сваёй звычцы, як это было і папярэднія выбары, ці адразу пасля выбараў, садзяць кандыдатаў у прэзідэнты, ці прэтэндэнтаў у кандыдаты яшчэ. Вот людзі на іх спадзяваліся, прынамсі прасачыць за іх, вот, каб яны там да канца выбарчай кампаніі дашлі, тут на табе, вот, аднаго і проста забралі. Потым раз, і людзі сутыкаюцца з фальсіфікацыяй выбараў. Можа быць, нават разумеючы, што вот канфлікт такі вот можа быць досыць складаны. Як павінны было павесці сябе беларускае грамадства, людзі? Сказаць, ну ладно, ну вот тут нам чарговы раз сфальсіфікавалі, ну нам не прывыкаць, але ж мы вот думаем пра лёс краіны, таму давайте прамаўчым. Тут некалькі, як бы, напэўна, пытанняў, некалькі момантаў. Усё гэта ўжо 100 разоў мы абмяркоўвалі, і я разумею, што як бы гэты аргумент, ён вельмі лёгка гучыць, лёгка прадаецца шмат каму, вось пра тое, пра што ты кажаш, і з іншага боку, у меня няма ніякіх прэтэнзіяў проста да простых людзей, як з тых, хто далучыўся актыўна да пратэсту, як і тых, хто наадварот далучыўся да адваротнага боку і працягвае далучацца. Таму, калі ёсць нейкія прэтэнзіі, я думаю, што толькі тут і ёсць пэўны рэзон гэта абмяркоўваць, то гэта да двух катэгорый людзей. Першыя — гэта тыя, хто прэтэндуюць на нешта палітычна, ну, так бы мовіць, тыя, хто прэтэндуюць быць элітай у нашым грамадстве, зноў ж такі, з абодвух бакоў, і ва ўладзе, і з боку яе апанент. І праблема з гэтымі людзьмі заключаецца ў тым, што мы проста не змаглі выбудаваць, як мы цяпер ужо навідавоку побачылі, за вось гэты недзе 30 гадоў незалежнасці, паўнавартасную нацыянальную эліту. Только вельмі. На жаль, у нас подвисае троху трансляцыя. Алло. Да, троху подвисла. На словах не змаглі пабудаваць нацыянальную эліту. Ну вось, да, не змаглі пабудаваць нацыянальную эліту, і таму, канешне, пэўныя працэсы станоўчыя ў гэтым накірунку пачаліся відавочна пасля 2014 года. Я асабіста на іх вельмі спадзяваўся, бо гэта быў адзіны, калі ў стратэгічным такім, як бы, рэчышча на ўсё гэта глядзець, на развіццё нашай краіны глядзець, адзіная
добрая магчымасць для краіны прайсці вось тое, што мы звычайна называем постсавецкім транзітам і ўвайсці ў перыяд постсавецкі. Ну, то бок, чаму я гэта падкрэсліваю, таму што ўсё ж такі гэты 30 год мы шмат у чым жылі на падмурку пабудаваным Савецкім Саюзам, у тым ліку датычна да людзей, якія ці кіравалі краінай, ці якія былі найбольш актыўнымі яе апанентамі, то бок прадстаўнікамі апазіцыі. Гэта ўсё былі прадукты савецкай сістэмы. Адукацыя савецкая, сацыялізацыя. А вось цяпер нам трэба было прайсці вось гэты 30, 35 і там 40 гадоў, каб увайсці ўжо ў постсавецкі перыяд з зусім іншымі людзьмі і з іншымі элітамі. Вось на вялікі жаль, я яшчэ раз вяртаюся да таго, чаго я пачаў. Пасля 2014 года гэтыя працэсы пачаліся, але відавочна часу было недастаткова, бо пасля 2014 года і до 2020 яны ішлі ў такіх спрыяльных унутраных і знешніх умовах. І толькі ў 2020 мы паўсталі перад сапраўдным выклікам, і яшчэ раз кажу, эліты просто не маглі быць падрыхтаванымі. Таму фактычна гэта таксама, конечно, адлюстраванне нашай рэальнасці. І гэта ўжо другая група, да якой я маю прэтэнзіі. Гэта, так бы мовіць, людзі, якія фармуюць грамадскую думку. Інфлюенсеры іх цяпер любяць называць. Так вось толькі калі б гэтыя людзі хаця б паспрабавалі патлумачыць грамадству, якое па вызначэнні не можа быць абазнаным у гэтых палітычных пытаннях, патлумачыць рэальныя расклады у сістэмы, у грамадстве, тое, што вакол Беларусі, якім чынам наша геапалітычнае становішча непазбежна адаб'ецца на працэсах, якія будуць адбывацца пасля пачатку унутранага крызісу. Ну, напэўна, быў бы шанец, што людзі гэта пачулі і крышачку больш думалі пра тое, што як будзе адбывацца. Але, ну, вось як паказалі падзеі, большасць тых, хто гэтую нашу грамадскую думку фармуе, ну, яны просто, паўтаруся, ці то некампетентныя, ці то баяліся пайсці супраць гэтай хвалі нянавісці, якую што і апазіцыя, то і сама дзяржава разганялі, як ты браты-блізняткі, як я гэта называю. Ну, можа, нехта і захацеў нейкі там сабе на гэтым зарабіць таксама лёгкія лайкі, ці ў сістэме больш зорачак таксама зарабіць і падняцца вышэй. Ну, вось у выніку мы гэта атрымалі. Таму падкрэслю, у меня няма прэтэнзій да простых людзей. Людзі рэагуюць на зразумелыя эмоцыі, а вось тыя, хто ў нашым грамадстве прэтэндуе на пэўную ролю, ці палітычную, ці грамадскую, вось да такіх людзей у меня ёсць прэтэнзіі. Я лічу, што з абодвух бакоў кожны мусіць, прынамсі, прызнаць сваю адказнасць за тое, што з краінай адбываецца. Евген, ўсё ж таки вот словы твои про тое, што не змаглі неяк там збудаваць сістэму эліт, палітычных эліт, нацыянальных эліт. Але вось паглядзі, у прынцыпе, Лукашенко ўсе гэтыя 30 гадоў рабіў усё для того, каб гэтыя эліты не стварыліся, каб тое, што ну, нешта пачынае нараджацца, было знішчана. Ён казаў, у краіне адзін палітык, гэта я, ўсё. Больш ніякіх эліт не патрэбна і не павінна быць. То есть, вот гэта раз, вот хто вінаваты ў тым, што эліт не з'явілася. Другое, калі прыгадаць яшчэ да выбараў, за год да выбараў, там ці ну, кроху пазней, твой нашумелы артыкул пра неабходнасць дыялогу, паразуменні і гэтак далей, і гэтак далей. Хто найперш не праявіў цікавасць да гэтага твайго артыкулу і ніякай цікавасці да гэтага дыялогу? Улада? То есть фактычна можна сказаць, што ну, я так раблю сваю выснову, што ўлада і справакавала ўсю гэтую сітуацыю. Ну, слухай, мы гэта таксама ўжо ў 10-й раз, напэўна, абмяркоўваем. Я ў 10-й раз магу адказаць. Вось табе асабіста, як бы, вось у цябе галава баліць толькі на тое пытанне, хто вінаваты, што вось так усё склалася, што ты вымушаны быў з'ехаць. Ці у цябе ўсё ж такі часам паўстае пытанне, якое, на мою думку, мусіць паўставаць у кожнага чалавека, які прэтэндуе на тое, каб вырашаць свае справы, а не проста чакаць ад улады нешта. А што я зрабіў для гэтага? Разумееш, заўсёды ёсць выйсце з нейкага становішча. І зноў ж такі зразумела гэты такі прымітыўны пасыл, які ты зрабіў пра тое, што ну, вось там Лукашенко не даваў фармавацца элітам. Ну, конечно, Лукашенко будаваў аўтарытарную сістэму, і аўтарытарная сістэма прадугледжвае, што толькі ён мусіць вырашаць усе пытанні. Але нельзя адмаўляць тое, што пасля 2014 года ўзнікла сітуацыя, узніклі станоўчыя працэсы, з якіх трэба было скарыстоўвацца, калі мы сапраўды думаем пра будучыню гэтай краіны, а не задаемся з гэтым прымітыўным дзіцячым пытаннем адзіным, хто ў чым вінават.
Таму што калі ты задаешься толькі гэтым пытаннем, то тады ты мусіш задацца іншым пытаннем, а якія ў цябе ёсць варыянты, там ці наказаць таго, хто ва ўсім вінаваты, ці неяк там яго скінуць. Вось тое пытанне, што і паўстала ў 2020 годзе. І цяпер мы вяртаемся да круга першага, да кола першага самага пытання, што ніякіх аб'ектыўных перадумоваў дзеля таго, каб перамагчы аўтарытарны рэжым у лабавым сутыкненні, асабліва ў сітуацыі, калі нават лідары вось гэтага новага палітычнага руху на пытанне, што вы збіраецесь рабіць, пажымалі плячыма і казалі, што ну паглядзім, што людзі зробяць, калі яны выйдуць на вуліцу, то гэта не мае нічога як бы з рэальнасцю. Гэта ўсё, ну, у лепшым выпадку нейкі дзіцячы сад, а на вялікі жаль гэта просто падманы саміх сябе і ўсяго грамадства, які вядзе вось да той трагедыі, якую мы атрымалі. Таму што вось ведаеш, здаецца, нехта з класікаў стратэгіі, ну, я маю на ўвазе тэорыі стратэгіі, здаецца, гэта быў брытанец Лідл Харт, неяк на пачатку 20-го стагоддзя пісаў, што калі вы уступаеце ў вайну, якую вы выйграеце, але па выніку гэтай вайны ваше становішча пагаршаецца ў параўненні з тым, як яно выглядала да таго, як вы уступілі ў вайну, то гэта была вайна не варта. Ну а мы ж нават не маем сітуацыі, калі тыя, хто ўступіў у вайну, перамаглі. Прытом я бяруся сцвярджаць, што у лабавым сутыкненні, зразумела, перамагла аўтарытарная дзяржава, але у сэнсе вось як бы дзяржавы, да, якая прэтэндуе на нейкую будучыню, прайгралі ўсе. Таму і ўсе прайгралі, і становішча настолькі пагоршылася, што вось мы з табой сёння размаўляем вось так, як мы размаўляем, а не ў студыі тут, якую мы ўсе вельмі любілі на Карла Маркса. Да? Так што, сыходзячы з гэтых простых ісцін, якія, зноў ж такі, мусяць быць зразумелымі кожнаму чалавеку, які прэтэндуе ці на палітычнае лідарства, ці на тое, каб фармаваць грамадскую думку, ну тут не мае вялікага сэнсу ўвесь час вяртацца да пытання, хто вінаваты. Таму што ў выніку, калі нашыя дзеці запытаюцца нас, не дай Бог, хто вінаваты ў чым, у тым, што у мяне больш няма як бы Беларусі, у якой я магу жыць, да? То як бы я не ўпэўнены, што вам усім і нам усім будзе дастаткова ўсё наше жыццё толькі спасылацца на Лукашэнку. Бо таксама паўстане пытання, што мы зрабілі. Евген, я ведаю, што в прынцыпе ты і не толькі ты, там, ну тая ж самая кампанія «Гавары праўду» і Тацяна Караткевіч на выбарах 15-го года, яны былі прыхільнікамі такой паступовай дэмакратызацыі рэжыма праз яго трансфармацыю. Атрымліваецца, што мы вось гэтую паступовую дэмакратызацыю і трансфармацыю сапсавалі, ну, скажем так, пратэсным годам мінулым. Ну, мы ее... Ну, ты пагаджаешся з тым, што Беларусь, напрыклад, у 2012 годзе і Беларусь на пачатку 2020 года гэта розныя просто прынцыпова краіны. Па такіх паказчыках, напрыклад, як колькасць і актыўнасць НДА ў краіне, колькасць і актыўнасць незалежных сродкаў масавай інфармацыі, інтэрнацыяналізацыя краіны, то бок ўсё больше яе удзел у рознага кшталту міжнародных праектах, рознага накірунку, эканамічных, палітычных, беспяковых, там, культурных і гэтак далей. З пункту гледжання, зноў ж такі, дыверсіфікацыя нашых знешнепалітычных кантактаў, з пункту гледжання таго, што, ну, ўжо неяк імя Беларусі загучала па іншаму свеце. То бок, вось ты пагаджаешся з тым, што гэта дзве розныя былі краіны. 11-й год, напрыклад, і 20-й. Ну, розныя, але тым не менш я, да прыкладу, вось твайго калегі Дзяніса Мельянцова допіс у Тэлеграме пачытаў сёння раніцай, і там было такая фраза, што у прынцыпе зараз-то рэжым беларускі вярнуўся да такого стану, ну, які яму і належыць, што вот этой апошнія, да прыкладу, 5 гадоў гэта была, ну, такая неадпаведная яму выгляд гэтаму рэжыму. Ну, ты зараз мяне адводзіш як бы ад першапачатковага пытання, да? Да Дзяніса можна асобна задаць пытанне, я, наколькі ведаю, ён таксама з радасцю можа з табой паразмаўляць. Хаця магу вельмі караценька пракаментаваць, што зразумела, гэта маю рацыю, таму што рэжым вярнуўся вось у тыя аўтарытарныя як бы асновы, якія былі вось і тады, да пачатку гэтых станоўчых працэсаў у грамадстве. То бок недзе там у 12-м годзе, вось мы памятаем тое, што адбывалася пасля снежня 2010 года, таксама закочвалася ўсё тут асфальт,
зразумела, маштаб быў іншы. Але рэжым так вярнуўся вось у гэтай аўтарытарнай асновы. Але ён тады вярнуўся і такім чынам. У выніку вось гэтага лабавога сутыкнення, праз якое мы ўсе прайшлі ў 20-м годзе, ну і там, можна казаць, на пачатку гэтага, але у 20-м годзе. У гэтым сэнсе, я думаю, што Денис ўсё правільна і кажа. То бок надзея на тое, што рэжым з аўтарытарных, такіх фундаментальных сваіх асноваў і станаў паступова ўсё ж таки будзе працягваць рухацца ў накірунку змякчэння, дэмакратызацыі, лібералізацыі, яны скончыліся. Але вяртаючыся да таго, пра што я казаў, і ты са мной пагадзіўся, што Беларусь 2012 і Беларусь пачатку 20-го году гэта прынцыпова розныя Беларусі, гэта я яшчэ раз хочу падкрэсліць. І больш за тое, я б нават высунуў такі аргумент, што менавіта з-за таго, што былі вось гэтыя працэсы ў грамадстве станоўчыя, вялікая частка грамадства, можа нават і хутчэй за ўсё, амаль усё грамадства просто забылася, што значыць жыць у аўтарытарнай краіне. Бо калі б яны памяталі, што можа адбыцца, то я думаю, што і зусім па-іншаму вялікая колькасць людзей сябе паводзіла. І тут, канешне, таксама ёсць шмат цікавых разважанняў, і мы чуем гэта ад прадстаўнікоў улады, якія кажуць, а вось мы папярэджвалі, што не мусіла быць такіх працэсаў у краіне, якія вялі вось да такога кшталту дэмакратызацыі і гэтак далей. Але гэта асобная гісторыя. Мы зараз просто хочам ацаніць, да, вось што было і што мы маем цяпер. І гэта вось адбыўся гэты злом, які я называю трагедыяй. І цяпер я ўжо не ведаю, ці ёсць увогуле магчымасць вярнуцца да нейкіх станоўчых працэсаў, якія сапраўды не толькі дапамагалі нам ці давалі шанец рухацца неяк у накірунку паступовай дэмакратызацыі, але нават і вось тую самую палітычную нацыю, пра якую сёння так папулярна казаць сярод прыхільнікаў пратэста, што вось, маўляў, да, не перамаглі, але пабудавалі палітычную нацыю. Так вось якая можа быць палітычная нацыя, калі мы вярнуліся да таго раскола, што быў раней, нават яго яшчэ больш паглыбілі. Тут не тое, што пра, зноў ж такі, палітычную нацыю гаворку можна весці. Тут як бы трэба дадумацца, як суверэнітэт увогуле хаця б схаваць і спадзявацца на тое, што праз нейкія там дзесяцігоддзі мы апынемся ў сітуацыі, калі палітычная нацыя у такім паўнавартасным сэнсе стане магчыма. Ну да, бачыш, але вот наши каментатары, ну вот ўсё ж таки яны пішуць і цікавяцца, ну вот ўсё-таки, хто перамог на выбарах? Калі перамог не той чалавек, які зараз сябе называе прэзідэнтам і устраивае тэрор, то ну вот ўсё ж таки на той момант вот, ну, вот што было рабіць людзям? Вот калі цябе падманваюць, табе это падабаецца? Вот ты зміраешся з гэтым? Дміцер, гэта ўсё зразумела, гэта мы з вами абмяркоўваем, і не толькі з вами, ўжо 1,5 гады, ці нават больш. Я кажу пра іншыя рэчы. Я кажу пра тое, што мы з вами, калі мы прэтэндуем на тое, каб у нас была суверэнная свая дзяржава, то мы мусім быць дарослымі людзьмі, якія ў стане ацаніць рэальнасць, у якой мы знаходзімся, і пралічыць пэўныя рэчы на 2-3 крокі наперад. Бо калі мы можам толькі фокусавацца вось на гэтых простых формулах, выбары падманулі, ці там як дзяржава гэта робіць, прыехалі там нейкія замежныя агенты і зрабілі тут рэвалюцыю, хаця ніякіх перадумоваў, яны кажуць, не было. Да? Вось калі мы фокусуемся на вось гэтых наратывах, ну тады, як там было, гудбай Америка, а тут гудбай незалежная Беларусь. Гэта вось тое менавіта, што мы маем. На вялікі жаль, жыццё і тым больш палітыка, гэта не нейкая ідэальная фантазія. Гэта толькі ў кніжачках бывае. І таксама у тых, хто пра палітыку мае разуменне, выключна базуючыся на Вікіпедыі ці голлівудскіх фільмах. Вось там такое бывае. Там, конечно, ніякіх дылемаў вялікіх не паўстае. Там добро заўсёды перамагае зло. А ў жыцці, як мы бачым, зусім па-іншаму. У жыцці патрэбны дарослыя рашэння дарослых людзей, якія прэтэндуюць на нешта ў сваёй краіне. Таму я яшчэ раз падкрэслю, я не маю ніякіх прэтэнзій да простых людзей, якія рэагуюць на эмоцыі, якія ў іх паўстаюць. І было б вельмі дрэнна, калі б яны на гэтыя эмоцыі не рэагавалі. Тады б людзі перасталі быць людзьмі. Але тыя, хто прэтэндуюць на тое, каб намі кіраваць з абодвух бакоў, і тыя, хто прэтэндуюць на тое, каб фармаваць нашы ўяўленні пра палітыку, пра свет, пра сваю краіну, вось яны мусяць задацца пытаннем, ці яны былі
дарослымі людзьмі, якія гатовыя браць адказнасць за сваю краіну і думаць не ў катэгорыях Голлівуда пра добро і зло, а пра рэальны стан рэчаў і то, як з найменшымі стратамі прыйсці да сітуацыі, калі мы будзем жыць у краіне, якая ўсіх будзе задавальняць. Евген, і ўсё ж таки палітыка гэта безумоўна такое сур'ёзная і дзесьці брудная справа. Людзі, якія глядзяць пра палітыку толькі там, скажем, голлівудскія фільмы, то, можа быць, уяўляюць сабе адно. Але ўсё ж таки, на твою думку, не ў фільмах, а ў жыцці грамадства павінна ўплываць на дзяржаву, на рашэнні, на увогуле структуру дзяржаўнага кіравання? Зміцер, грамадства павінна на ўсё ўплываць. Кожны чалавек павінен быць здаровы, заможны, прыгожы, асабліва ўсе дзяўчыны павінны быць прыгожымі. Гэта мы ўсе вельмі выдатна з табой разумеем. Але ў адрозненні ад тых, хто далдычыць гэты, як я аднаго прачытаў твайго калегі, кажа, я пішу маральна-палітычныя тэксты. Я не пішу маральна-палітычныя тэксты. Я аналізую сітуацыю і задаюся заўсёды пытаннем. Я, як эксперт-аналітык, што бачу на некалькі крокаў наперад. І потым дзялюся гэтымі назіраннямі. Таму так грамадства павінна кантраляваць уладу. І ўсё павінна быць выдатна. Беларусь мусіць быць самай лепшай, самай неверагоднай краіне ў свеце. Паглядзі ў акно, і што ты там бачыш? Нават не Мінск, так? А тыя, хто ў Мінску, паглядзіце ў акно, што вы там бачыце. Таму я разумею, што я кажу непапулярныя рэчы. Я разумею, што шмат хто нават і не хоча ўспрымаць гэтыя рэчы. Але я проста у соты раз данашу вельмі простую думку, што ці то мы можам, як грамадства, самі вырашаць свае праблемы, ці гэтыя праблемы за нас будуць вырашаць іншыя. Вырашэнне праблемаў — гэта не голлівудскія сюжэты. Гэта рэальнае жыццё, дзе патрэбнае рэальнае разуменне таго, дзе і як мы знаходзімся, рэальная экспертыза, а не гэта балападня, якую мы чуем, што там на апазіцыйна настроеных каналах ці то на дзяржаўна настроеных каналах, так? І на падставе гэтага рэальнага аналізу нам патрэбны людзі, якія мусяць браць адказнасць на сябе за тое, каб прымаць рашэнні, якія прынамсі не вядуць да трагедыі. А ў ідэале праз пэўны час, праз выпрабаванні, праз дылемы вядуць да паляпшэння нашых становішчаў. Усё, што мы бачылі, ўсё, што большасць людзей, які прыходзяць да цябе на эфір за апошні год-паўтары казалі, на вялікі жаль, прывяло нас да таго, да чаго прывяло. І, дарэчы, я узгадаў, неяк я табе прапановую ідэю, так, месяцы 2 таму паглядзець на тое, а што ваши любімыя каментатары, якія каментуюць палітыку, за апошні год-паўтары спрагназавалі, ацанілі і суаднесці гэта з тым, што насамрэч адбылося. Я так разумею, што вы, канешне, гэтага рабіць не сталі, да? Каб не пакрыўдзіць тых, хто прыгожа кажа пра прыгожыя голлівудскія сюжэты, пра тое, што добро мусіць перамагчы зло. Не, добро ж па выніку павінна перамагчы зло. Конечно. Я кожны вечар чытаю казкі дачулцы сваёй, таксама ёй пра гэта кажу. Так што, чаму не зрабілі, не прааналізавалі, хто што кажа? Вельмі добрую справу і сабе, людзям зрабілі. Бо мяне тут увесь час пытаюцца, каго слухаць, кажуць, раней думалі, там гэты прыгожа кажа, глядзім нейкую, кажа, несусветіцу, нічога не матэрыялізуецца з гэтых прагнозаў. Я думаю, што калі вы сапраўды зацікаўлены тым, каб дапамагчы людзям разабрацца, было б недрэнна такое практыкаванне зрабіць. На жаль, з гэтымі пераездамі, выездамі просто не хапіла часу гэта ўсё зрабіць. Але бачыце, сапраўды большасць прагнозаў яны не спраўдзіліся. Як з іншага боку, ніхто на пачатку 2020 года не мог спрагназаваць тое, што будзе адбывацца летам 2020 таго ж года. Я ўжо не кажу нават пра восень. Евген, коротко, хацелася б ўсё ж такі, я так зразумеў, што, я зараз утрырую, можа быць, але што я так зразумеў, што твой пасыл быў, што трэба было асэнсаваць сітуацыю, зразумець, што моцны аўтарытарны рэжым, які абапіраецца на сілавыя структуры, якія ад яго кормяцца, яно не мусіла выходзіць на такія пратэсты. Прынамсі, можна было выйсці там 9 числа, пратэстануць троху, каб ужо там твар не згубіць.
Каб не вот. расслаблялись, да? Да, вот. Ну і ўсё, і сказаць: "Ну, а зараз мы думаем пра будучае краіны, таму не пратэстуем". Ну, з гэтым зразумела, твая пазіцыя, што трэба было думаць, а не пратэставаць. Але што рабіць далей? Вот першае пытанне і другое, каб там час не губляць, калі казаў пра пагрозы для незалежнасці і суверэнітэту на сёння, яны найперш з якога боку ідуць? Ну, зноў ты з якога боку, хто вінаваты? Я спачатку Я яшчэ раз ніхто вінаваты, а ў які бок паварачвацца і адбівацца? Не, ну гэта фактычна амаль што адно і тое ж. Э, Я разумею яшчэ раз, я разумею, што вось тое, што я кажу, гэта шмат для каго вельмі такія абстрактныя сюжэты, да? Шмат хто кажа, што вось мне вельмі падабаецца, некаторыя кажуць: "Вось ты казаў, што не рабіць, але не казаў, што рабіць", да? Хаця мне здавалася заўсёды, што прынамсі перад тым, як выбудоўваць сваю стратэгію таго, што рабіць, і тактыку, было б неблага зразумець вельмі так адназначна, што не трэба рабіць, да? Таму што калі вы выходзіце, я вось гэту метафору уже некалькі разоў выкарыстоўваў, калі вы выходзіце ў адчыненае вакно на 20-м паверсе, то ў прынцыпе пасля гэтага, калі вы ўжо выйшлі, да, задавацца пытаннем, што рабіць, ну яно неяк, ну так, не зусім сур'ёзна, да? Таму што верагодна, што нейкі там моцны вецер задзьме вас кудысьці на 10-й паверх, яна не такая вялікая. Мы вось апынуліся ў гэтым паветры, мы ляцім цяпер уніз. Прызямленне па вызначэнні не можа быць ніякім прыемным. А нават калі я кажу, што 20-й паверх, ну гэта адсылка да вельмі трагічных наступстваў. І гэта адказ на твоё пытанне, што цяпер рабіць. Цяпер мы маем контррэвалюцыю, якую спыніць вось тымі ж метадамі, якімі не змаглі перамагчы аўтарытарны рэжым, проста немагчыма. Таму я маю адказ, які яшчэ менш падабаецца цяпер тым, хто не хацеў слухаць і тады, які заключаецца ў тым, што пакуль крыху не прыйдзе да высновы дзяржава, што яна ўсіх уже змагла закочыць у гэты асфальт, як гэта было, напрыклад, там у 10-11 годзе, і што усе асноўныя пагрозы і рызыкі яны як бы пад кантролем, но я не ведаю, што яшчэ можна зрабіць. Ёсць, канешне, рэцэпт, што можна прыпыніць санкцыі, можна там прыпыніць усю палітычную барацьбу, але ніхто ж на гэта сёння не пойдзе. Гэта у тым ліку і нейкі эмацыйна-псіхалагічны момант, калі вы ўжо ўвязаліся ў гэтую барацьбу. Ну ж такі, уже позна з яе выходзіць. То бок думаць пра тое, ці ўвязвацца, ці не было раней, як я ўжо цытаваў тут класіка стратэгіі. Адзіная цяпер надзея на тое, што вось гэты момант, калі больш-менш дзяржава саспее да таго, што трэба пераходзіць ад толькі рэпрэсіўнага гэтага катка да пэўнай думкі пра заўтра, што гэты момант настане крышачку хутчэй, чым, напрыклад, нават гэта адбывалася раней. Бо зразумела, што там жа таксама людзі сядзяць, якія, можа, у сваёй бурбалцы шмат у чым, але яны бачаць, што адбываюцца, і больш за тое шмат хто з іх па сваіх прафесійных абавязках мае куды больш інфармацыі і куды больш аналітычных здольнасцяў дзеля таго, каб ацаніць тыя рызыкі, якія перад намі паўсталі, чым тыя там шматлікія каментатары, які ў вас гэтай, напрыклад, на Еўрарадыё рэчы каментуюць. Таму вось застаецца спадзявацца на тое, што гэты момант найхутчэй адбудзецца, і тады, зноў ж такі, калі ў грамадстве знойдуцца нейкія людзі, сілы, лідары, якія змогуць прыйсці да разумення таго, што у такіх умовах з'яўляецца ў інтарэсах краіны, і як вось праз гэтую мясарубку, якая адбылася, ўсё ж такі прыпыніць увесь негатыў і перайсці хаця б да нейкага канструктыву, ну тады будзе шанец. Але у меня пакуль, я кажу, у меня пакуль няма адказу нейкага канкрэтнага, хаця ён той адказ, што я даў, напэўна, нікога не задаволіць. І ўсё ж таки вот удакладненне па пагрозах суверэнітэту. Я просто сёння размаўляў з Егорам Лебядком. Не ведаю, як ты ўспрымаеш яго як эксперта, але ён не выключае таго, што рэжым ўсё ж таки пойдзе на там правакацыю якога-небудзь маленечкага канфлікта на якой-небудзь мяжы такого, вот чыста вот паказаць, што канфлікт ёсць, і увяжуцца ў эту ўсю справу з аднаго боку ЕС і НАТО, з другого боку Расія, і ўвогуле можа дайсці да таго, што падзеляць паміж сабой Беларусь, як, я не ведаю, там у свой час у 21 годзе, і ўсё, і то такая пагроза, вот ты яе ўспрымаеш, ці пра што ты гаворыш?
Ну, я не хотел бы, можа, каментаваць канкрэтна вось такі расклад, бо гэта крышачка, ведаеш, як у тым анекдоце мужчина, вы гинеколог? Нет, но посмотреть могу. Але тут, напэўна, не так важныя нейкія дэталёвыя магчымыя сцэнары таго, што і як будзе адбывацца. Я думаю, што вось тое, што ты апісаў, конечно, у такім выглядзе адбыцца не можа. Але мы просто рэальнасць заключаецца не ў тым, што нехта цяпер нас тут можа прыяднаць, там прынесці свой нейкі сцяг, будзе гэта трыкалор ці нейкі іншы, да, і аб'явіць аб стварэнні тут новай дзяржавы. Пра гэта гаворка рэалістычна пакуль не ідзе. Гаворка пра тое, што мы пры фармальна незалежнай дзяржаве просто можам вельмі хутка страціць магчымасць прымаць свае рашэнні. І рашэнні будуць прымацца, якія датычныя лёсу Беларусі не ў Мінску, а там у іншых нейкіх сталіцах. Ситуация на мяжы, яна абсолютно, конечно, небяспечная. Она небяспечная не тому, что нехто тут хоча нейкі інцыдэнт замуціць. Ну, я не бачу ніякіх рацыянальных падстаў для того, каб гэта чакаць. Але мы просто апынуліся ў іншай класічнай сітуацыі. Калі ёсць канфліктнае поле, калі адсутнічаюць каналы камунікацыі і няма ніякага даверу, то надзвычай павышаецца верагоднасць таго, што, напрыклад, вайскоўцы называюць ваеннымі інцыдэнтамі. І зразумела, што калі вось мы маем літаральна тое, што мы маем на беларуска-літоўскай, цяпер уже беларуска-латышскай, наколькі я разумею, мяжы, то верагоднасць вось гэтага інцыдэнту, яна падвышаецца да чырвонага ўзроўню, так бы мовіць. Вось у гэтым, конечно, велізарная апаснасць. Але у больш такім, як бы, доўгатэрміновым сэнсе апаснасць якраз таки, яна больш такая палітычная, што, як я уже сказаў, наши магчымасці для рэалізацыі суверэннай знешняй палітыкі, і не толькі знешняй, дарэчы, чаму знешняй, любой палітыкі, яны могуць звузіцца такім чынам, што пры наяўнасці свайго там сцягу фармальнай тэрыторыі, месца у ААН і іншых міжнародных арганізацыях, у якіх мы чальцы, рэальнага суверэнітэта не будзе. Вось гэта вельмі сур'ёзная такая небяспека. Ну і не кажучы пра тое, што сапраўды ёсць яшчэ іншая пагроза, ну ці пакуль не пагроза, я б сказаў, што пакуль што рызыка, што тыя падзеі, якія адбываюцца ў нашым рэгіёне, яны могуць закончыцца нейкімі новымі вайсковымі сутыкненнямі не проста на мяжы Беларусі і Літвы з-за мігрантаў ці з-за таго, што адзін аднаго не зразумелі, а ўжо больше нейкай такой сур'ёзнай, ну, можа, нават вайной. Таму што мы пра гэта некалькі год пісалі, і, здаецца, у тваіх эфірах не раз размаўлялі, што Беларусь да 2020 года адыгрывала у рэгіёне вельмі важную такую ролю з пункту гледжання рэгіянальнай бяспекі. Бо яна стрымлівала тое, што навукоўцы называюць дылемай бяспекі. Проста кажучы, пазіцыя Беларусі крышачку дапамагала знізіць градус напружання паміж военно-палітычнымі блокамі, які у нас тут так ці інакш сутыкаюцца. І вось цяпер гэтага няма, і больш за тое сама Беларусь у такім унутраным стане, калі ёсць гэты унутраны палітычны крызіс, што з'яўляюцца вось гэтыя новыя пагрозы, у тым ліку, зноў ж такі, згадваем, міграцыйная сітуацыя на мяжы і верагоднасць вайсковых інцыдэнтаў. Дякую, Евген. Толькі коротко, вот апошняе ты сказаў, што скончыцца гэта ўсё пасля таго, як рэжым прыйдзе да высновы, што цалкам зачысціў поле, што небяспекі ўжо няма. Калі гэта настане? Вот калі пасля зачысткі каго ўжо стане зразумела, што ўсё ўжо цяпер небяспекі няма, і ці не выглядае рызыкі для цябе, што і Евген Прыгерман у пэўным сэнсе можа рэжыму ў яго сённяшнім стане такой вакол ворагі і яго палічыць таксама, што ну лепей мы яго зачысцім, но всякі выпадак, а то вот хоць ён как бы нібыта і падтрымлівае, але і не вельмі-то. Ну, бачыш, я спадзяваўся, што вось пасля Еўрарады ўсё скончыцца, да, рэжым прыйдзе да высновы, што галоўны вораг знішчаны, але, як бачым, гэтага не адбылося. Ну, а калі пакідаць жарты ў бок, хаця тут жарты такія... Вельмі лёгка ў крызісную сітуацыю уступіць, у ёй апынуцца, і вельмі цяжка потым яе спыніць. І таму... Алло, ці чуеш мяне? Да. А то мне тут показала, што перапыняецца. Так вось лёгка апынуцца ў гэтай крызіснай сітуацыі, але потым эскалацыя можа набіраць такія абароты, што у яе жэрнавы
могуць патрапіць абсалютна усе. Бо тут уже не проста нейкая працуе такая прамая логіка, якая вызначае ўсе гэтыя падзеі, а часамі людзі выслужваюцца, зноў ж такі з абодвух бакоў шукаюць для сябе нейкія там прэферэнцыі, бенефіты, і таму закрануць гэтую сітуацыю можа абсалютна любога, на вялікі жаль. Так што да, я так разумею, не выключаеш таго, што сустракацца надалей будзем, але ў варшаўскай ужо студыі Еўрарадыё. Но давай пакуль без прагнозу. Дзякуй вялікі. Яўген Прыгерман, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас, беражыце сябе і верце ў свае сілы.